Вітання вам, брати та сестри у Христі. Вітання всім, хто слухає. Відавочна, што цяжка знайсці чалавека, які б не хацеў мець шчаслівае жыццё. Ці не праўда? У Евангелі паводле Яна запісаны такія словы ратавальніка ад грахоў. Ісус кажа яму: «Ты паверыў таму, што ўбачыў мяне. Шчаслівыя тыя, што не бачыўшы паверылі». Каму сказаў Ісус словы, якія прыведзеныя ў Евангелі паводле Яна? Кожны вернік хрысціянін ведае, што гэта было сказана аднаму з вучняў, Тамашу. Гэта пачуў Тамаш ад Господа, калі вырашыў пераправерыць усё тое, што ён пачуў пра яго ў васкрасенне. Але Збавіцель сказаў Тамашу, кажа кожнаму з нас: «Шчаслівыя тыя, што не бачыўшы, паверылі». Калі я слухаю гэтыя словы Господа з тэкста Святога Пісьма, я задаю сабе пытанне: а я шчаслівы? І каб адказаць на гэтае пытанне, я пачынаю параўноўваць сябе з Тамашом. І прыходжу да высновы, што я далёка не вытрымліваю гэтага параўнання. Можна нават сказаць, што мне яшчэ вельмі далёка да Тамаша. Мы ведаем, што згодна сведчання некаторых хрысціянскіх даследчыкаў, Тамаш нёс вялікае служэнне нават у Індыі. І, канешне, Тамаш атрымаў немалую ўзнагароду за сваё служэнне ад Господа на нябёсах. Добра. А вось як адказаць на такое пытанне? Ці былі шчаслівыя ў сваім жыцці Адам ды Ева? Калі ўважліва прааналізаваць тую інфармацыю, якая дайшла да нас праз Святое Пісьмо, то жыццё нашых прапродкаў тут, на зямлі, можна падзяліць на два перыяды. Першы перыяд – жыццё ў блізкай лучнасці з Богам у Эдэмскім садзе. Жыццё ў раі, у блізкай лучнасці з Господам. Другі перыяд – жыццё ў пакутах ды праблемах пасля выпадку з пераправеркай правільнасці Божых пастановаў ды законаў. Жыццё пад Божым пракляццем. Жыццё нас, нашчадкаў Адама ды Евы, жыццё роду чалавечага пад Божым пракляццем. З нашых развагаў вынікае адна вельмі важная выснова. Шчаслівыя тыя, што маюць блізкую лучнасць з Богам. Так, мы, чалавекі, ёсць істоты рэалісты. І гэтая наша якасць асабліва пачала праяўляцца ў нашых характарах пасля таго, як адзін з першых людзей не паверыў Богу. Памятаем, ці праўду сказаў Бог? Запытаў д'ябал у Евы. З таго часу мы, чалавекі, так усё і пераправяраем за Господам. Замест таго, каб давяраць яму без аніякіх праверак. І калі ўзяць і пракруціць вядомую нам гісторыю чалавецтва, то мы можам адкрыць толькі наступнае. Як юдэі, так і эліны усе пад грэхам. Як напісана, няма праведнага ніводнага. Няма хто разумеў бы, няма хто Бога шукаў бы. Усе збіліся з тропу, нягодныя сталіся ўсе. Няма хто тварыў бы дабро, няма аніводнага. Ліст да рымлянаў апостала Паўла, раздзел 3, вершы 9-12. І такі духоўны стан нас, людзей, зусім заканамерны пасля грэхападзення нашых прапродкаў. Бо мы, следам за імі, не маем блізкіх адносін з Богам. Сумна, правда? Такое адкрыццё можа ўвесці чалавека толькі ў каласальную дэпрэсію. Сама меней. Дзе выйсце з такога цяжкага становішча? Выйсце ёсць. І некаторыя людзі, праўда, у Божым слове названыя толькі адзінкі з іх, і ў старажытнасці мелі блізкую лучнасць з Богам. Так, некаторыя людзі з дапатопнай цывілізацыі мелі блізкую лучнасць з Богам, гэта значыць, былі шчаслівымі.
Дастаткова тут прыгадаць Авеля, Эноха, Ноя. Святое пісьмо гэтак распавядае пра Эноха. «І хадзіў Энох з Богам, і не стала яго, бо Бог узяў яго». Быццё 5:24. Прыблізна гэтаксама сказана і пра Ноя. А Ной здабыў мілату прад вачыма Господа Бога. Вось жыццё Ноевае. Ной быў чалавек праведны і беззаганны ў родзе сваім. Ной хадзіў з Богам. Быццё, раздзел 6, вершы 8-9. Пра што нам кажуць словы з Бібліі? Толькі пра адно. І Энох, і Ной былі ў вельмі блізкіх адносінах з Богам. Далей. Некаторыя людзі з пасляпатопных цывілізацый, юдэйская цывілізацыя, да прыкладу, мелі блізкую лучнасць з Богам. Гэта значыць, былі шчаслівымі. Каго мы можам прыгадаць з гэтага перыяду, пра каго б мы маглі смела сказаць? Гэты чалавек быў шчаслівы паводле разумення Ісуса Хрыста. Я мяркую, што мы смела можам грунтавацца тут на лісце да яўрэяў. У раздзеле 11 гэтага цудоўнага ліста ёсць гэтак званы пералік герояў веры. Вераю Абрагам, будучы спакушаны, прынёс в ахвяру Ісака і, маючы абяцанне, прынёс адзінароднага, пра якога было сказана: «У Ісаку табе семя». Бо ён думаў, што Бог моцны і з мёртвых уваскрэсіць, таму і атрымае яго са смерці. Вераю ў будучыню Ісак дабраславіў Якава і Ісава. Вераю, Якаў, паміраючы, дабраславіў кожнага сына Язэпавага і пакланіўся, абапершыся на жазло сваё. Вераю, Язэп прысконя нагадаў пра выхад сыноў Ізраілевых, наказаў пра косці свае. Вераю, Майсей пасля нараджэння 3 месяцы хаваны быў бацькамі сваімі. Бо бачылі яны, што дзіця цудоўнае, і не спалохаліся царскага загаду. Вераю, Майсей у сталым веку адмовіўся называцца сынам дачкі фараонавай і лепей захацеў пакутаваць з народам Божым, чым мець часовую грахоўную асалоду. І зневажанне Хрыстовае палічыў большым сабе багаццем, чым егіпецкія скарбы, бо ён глядзеў на аддзяку. Вераю пакінуў ён Егіпет, не пабаяўшыся гневу царскага, бо ён, як бы бачачы нябеснага, быў цвёрды. Вераю справіў ён Пасху і праліццё крыві, каб вынішчальнік першынцаў не крануў іх. Вераю перайшлі яны Чэрнае мора, як па сушы. І што яшчэ скажу? Не хопіць мне часу, каб распавядаць пра Гідеона, пра Варака, пра Самсона і Яфая, пра Давіда, Самуіла ды іншых прарокаў. Ліст да яўрэяў, раздзел 11, вершы 17-32. Як бачым, хоць шчаслівых людзей было нямала ў юдэйскай цывілізацыі, але далёка не ўсе юдэі сталіся абранымі Господам згодна іх веры для вечнага жыцця ў ягоным нябесным валадарстве. Можна нават сказаць, што такіх людзей было для Господа зусім недастаткова, бо Ісус накіроўвае сваіх вучняў за межы юдэйскай цывілізацыі дзеля пашырэння свайго валадарства. І сказаў ім: «Ідзеце па ўсім свеце і абвяшчайце да правесце усяму стварэння». Евангелие паводле Марка 16:15. Гэта азначае толькі тое, што Ісус Хрыстос прыйшоў дзеля таго, каб усім народам даць магчымасць атрымаць сапраўды шчаслівае жыццё, жыццё вечнае з Господам. Ісус Хрыстос прыйшоў дзеля таго, каб утварыць новую зямную цывілізацыю, хрысціянскую цывілізацыю, царкву Ісуса Хрыста. Ісус Хрыстос прыйшоў дзеля таго, каб яшчэ многіх людзей праз веру ў Ісуса Хрыста зрабіць шчаслівымі ў вечнасці.
І мы ўдзячныя Господу, што ў гэтым пераліку народаў, што маюць магчымасць далучыцца да хрысціянскай цывілізацыі, ёсць і наш беларускі народ. А ты жадаеш мець блізкую лучнасць з Богам ды быць шчаслівым? Ісус кажа і мне, і табе: шчаслівыя тыя, што не бачыўшы паверылі. Так? Тады амін, ды слава Христу! Христос уваскрос!